Хлопчики і дівчинки, хлопці добрим його назвати сьогодні тяжко. Привітання! А ви чуєте, що за окном? Ой, навальница! Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, а где усе? Дядуля, добродій, ми тут. Ховайтеся, худший з нами! Зараз знов як гримні. Мои вы маленькие, вы грома сполохались. Ой, вельми, ён так моцно б'є. Ніби железним прутом по даху! Ой, А вам хіба не страшно? не, Як? Зусім? ни кропельки. Ой, а чому? Потому что гром только греметь страшно, а шкоды не приносить. Особливо, коли навальница далеко. Правда? Правда, тому не бойтеся, вылазьте з-под ковдры. А докладно бояться не треба. Докладно, нічого в нашому покойчику вам не погрожає. Тому вилазьте. Ну, добре. Ну, ось. Ой, чого ви? Що ви знов сполохалися? Ой, бо нам усе ровно страшно. Не бойтеся. Зараз я вам розкажу і про гром, і про маланку, і ви кончатково супокоїтеся. Тільки давайте худший, покулі знову не гримно. Ну, добра. Значить, гром і маланка – это головні примети навальниці. О! А ведаеце, з-за чого вона з'являється? За чого? Бо высоко-высоко ў небе сутыкаюцца вялікія дажджавыя хмары з моцным грукатам. І яшчэ хмары высякаюць святло. Гэта маланка. А я заўважыў, што спачатку заўсёды бывае маланка і толькі потым гром. Ага. Чаму так? Ну, ты правильно заўважыў, Топачка. А я, здається, ведаю, чому так відбувається. Растлумач. Бо святло хутчэйшае, таму яно далятае до нас раней, а гук ляціць марудней. Ось ён і спазняецца. Правильно, Тёмачка. Ну, які ж ты у нас разумнік. Дякую. Гэта таму, што я вельмі люблю навуковыя часопісы і кнігі чытаць. Ой, які ты малайчына. Выходзіць, што чым далей ад нас навальніца, тым болей спазняецца гром? Так, цяпер вы павінны зразумець, чаму я і сказаў, што нам баяцца няма чаго. Бо вы адразу зразумелі, што навальніца далёка. Поміж бліскавіцай і громам шмат часу прайшло. Так і ёсць. І, о, бачылі, бліснула. Лічым. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А гром толькі праз 7 секунд прагрымеў. Чулі? Ой, гэта далёка, і турбавацца нам не трэба. Навальніца ад нас сыходзіць. Ой, добрая. А калі яна блізка? О, тады гром і маланка з'яўляюцца амаль адначасова. Гэта значыць, што навальніца проста над галавой. Ага, і трэба хавацца тады. Ага, значыць, грому усё ж трэба баяцца, калі ён побач. Не грому, хавацца трэба ад маланкі, бо гэта вельмі моцны электрычны разрад і яшчэ небяспечны. Ой, а дзе ад яго хавацца? Лепей за ўсё загадзя да навальніцы бегчы дадому. І ў доме павінен быць маланка-адвод. У нашым доме ён дакладна ёсць. Маланка-адвод кіруе электрычнасцю зямлю. Вось чаму вы сказалі, што дома нам нічога не пагражае. Правильно. А калі ты на вуліцы застаўся, можа, пад дрэвам схавацца? Ні ў якім разе, асабліва пад высокім, не. Чаму? Таму што маланка б'е ў самыя верхнія кропкі. Калі ў полі стаіць такое дрэва, туды і патрапіць. Ой, а дзе ж туды ў полі хавацца? Ну, можна прысесці на ўзбочыне дарогі. І зрабіцца чым меней? Так. А яшчэ можна знайсці ямку і там перачакаць навальніцу. Правильно, так. І патэлефанаваць па мабільным, каб нехта прынёс па
марафон. Топа, ты что? Что? Маланка, электричность і у мобільным электричность, яны ж прыцягваюцца. Ой, і праўда. Лепей падчас маланкі не гаварыць па мабільным, ці нават выключыць яго ўвогуле. Правильно, дядуля Добрадзей? Усё правильно, Тёмачка. Трэба выключыць усе электрычныя прыборы, нават калі дома. Запомніў, Топа? Запомніў. А вы, дзеткі? І я не запомніў. Ага. Усім неабходна ведаць, як паводзіць сябе ў такую непагадзь. І на што яно ўвогуле? Хай бы яе не было. Не, Топачка, у прыродзе ўсё толькі на карысць. І навальніца? І навальніца. Яна насычае паветра азонам. Ого, сапраўды карысна. Тёма, а што такое азон? Гэта вельмі патрэбны элемент. З ім усё лепей расце і квітнее. А, ну тады хай навальніца будзе. І правілы паводзін пры ёй мы ўжо вывучылі і баяцца болей не будзем. Дякую вам, дядуля Добрадзей. Калі ласка, моя. Слухайце, нешта даўно мы з вами громом не чулі. Сапраўды, гэта значыць, што навальніца скончылася. Ага, так, яна ад нас пайшла далей. Ура! Ну, тады можна і паглядзець мультфільм. Цудоўна. Глядзім. Ой, Ой, ну што, навальніца скончылася. Ага. Наша калыханка таксама падышла да завяршэння. час развітвацца, чысціць зубкі, класціся спаць. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Добрай ночы, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца.